У імя Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Дорогие дети, збираемся в этой цудоўнай святыне, вельмі старадаўняй, санктуарыю Маці Божай Буцлаўскай. Галоўны яе абраз знаходзіцца тут у галоўным алтары. І сёння мы гэту Маці Божую Буцлаўскую малявалі. Пасля і святой імшы зробім супольны фотаздымак з гэтымі выявамі. И сегодня так само зачитаю ваши просьбы, которые вы написали. Будем молиться о интенциях, которые вы привезли сюда, в этот санктуариум, с верой, что Мать Божия выслухая и виконає то, об чим мы ее просим. На початку перепросим Бога за грехи, как могли годно скласти на святейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми думкою, словом, учинком и занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Ойче, сегодня мы с радостью ушановуем на святейшую Маті Твоего Сына, просим Тебе праз яе заступництво, да поможи нам у слабости нашей, как мы, покинувши свои грехи, могли удосконалиться у цнотах. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Зараз сядем и уважливо будем слухать Слово Божие. Читання книги пророка Ісаї. Падчас панавання ідовіцкого короля Алаза, сына Иотама, сына Озии, сирийский король Рецин разом с израильским королем Пекахом, сыном Ракаиля, вырушили супраць Иерусалима, каб завоевать его, але не змаглі гэта зрабіць, але не змаглі яго здабыць. І былі абвешчаны дому Давіда. Сырія разбіла стан у Ефраіме, і затрымцела сэрца Ахаза і народа ягонага, як дрэвы хістаюцца ў лесе ад ветру. Тады Пан сказаў Ісаі: «Выйдзі ты і твой сын Шеар-Яшуб насустрач Ахазу у конец канала верхней сажалки на шлях до поля валюшников, и скажи ему: будь осторожный и спокойный, не бойся и не губляй отваги затления гэтых двух недопаленных головешек за полымянного гневу Рецина и его сирийцев и сына Рамалия, за того, что Сирия, Ефраим и сын Рамалия задумали зло супраць Цябе, кажучы: пойдем на Юдею и спалохаем яе, и захопим яе, и поставим над ёю королем сына Табаэля. Так кажа Пан, Бог, не станется гэтага и не будзе, бо столица Сирии Дамаск, а голова Дамаска Рецин. Яшчэ 65 гадоў, и Ефраим перестане быть народом. Столица Ефраима Самария, а голова Самарии сын Рамалия. Калі вы не поверите, не устоите. Гэта слово Божие. Пан умацуе город свой навеки. Великий Пан и годный великой хвалы у городе нашего Бога. Яго святая гора, цудоўная узвышша, радость усёй зямлі. Пан умацуе город свой навеки. Гора Сыён, мяжа поўначы, город великого короля. Бог у ягоных
палацах стаў вядомы як абаронца. Пан умацуе горад свой навекі. Вось сабраліся каралі і прыйшлі разам, і толькі ўбачылі, здзівіліся, збянтэжыліся і ўцяклі. Пан умацуе горад свой навекі. Ахапіла іх там дрыжанне, як боль парадзёху усходнім ветрам. Ты разбіў караблі Тарсіса. Пан умацуе горад свой навекі. Алілюя, алілюя, алілюя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не рабіце жорсткімі сёння сэрцы вашыя, але слухайце голас Пана. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан з вами і з Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час Єзус пачаў дакараць гарады, у якіх адбылося найбольш ягоных цудаў, за тое, што яны не пакаяліся. Гора табе, Харазін, гора табе, Бецайда. Бо калі б у Тыры і Сідоне былі ўчынены цуды, якія адбываліся ў вас, яны б даўно ў мешкавіне і попеле пакаяліся. Але кажу вам, у судны дзень лягчэй будзе Тыру і Сідону, чым вам. А ты, Кафарнаум, ці ўзвысішся да неба, ты не зрынешся да пекла. Бо калі б у Садоме былі ўчыненыя тыя цуды, якія адбываліся ў табе, ён застаўся бы да сённяшняга дня. Але кажу вам, у судны дзень лягчэй будзе зямлі садомскай, чым табе. Гэта слова Пана. Хвала табе, Хрыста. Зараз, дзеці, прадставім нашы просьбы, з якімі мы прыехалі ў гэтую святыню, Богу, праз заступніцтва Маці Божої Буцлаўскай. Памолімся аб тым, каб усе на зямлі былі шчаслівыя. Молімся аб добрым надвор'і, а таксама аб дабрабыце да пэўнага чалавека, аб тым, каб у яго бацькоў быў добры настрой і каб гэты хлопец сам быў добрым. Таксама хтосьці просіць аб здароўі для сваёй маці. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Просім Бога, каб не было войнаў, каб сям'я жыла доўга і шчасліва, каб таксама і мы жылі доўга і шчасліва, каб у сем'ях быў мір і супакой, а таксама каб наш сябар Білянка Нікіта хутчэй выздаравіў. Цябе просім. Пэўная асоба просіць сілаў для родных, таксама аб шчасці для іх, аб супакою ў свеце, аб здароўі для блізкіх і родных. Цябе просім. Таксама молімся аб тым, каб зніклі небяспечныя вірусы на зямлі, каб не было пандэміі і каб людзі былі шчаслівымі. Цябе просім. Таксама хтосьці просіць, каб у жыцці родных і блізкіх з'явіліся даброты і добрае здароўе, таксама благаслаўленне ў жыццёвых справах для блізкіх і для бабушкі, каб яна магла змагацца са сваім горам. Цябе просім. Молімся аб здароўі для ўсіх родных і блізкіх пэўнай асобы, таксама аб супакоі, каб не было вайны, таксама каб бабуля трапіла ў неба, у рай, і аб фінансавым дабрабыце. Цябе просім. Пэўна асоба моліцца, каб
яе сям'я была здаровай, і таксама яе блізкія, таксама, каб была добрае надвор'е, і каб была добрая на свеце экалогія. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Аб добрым надвор'і на зямлі, аб тым, каб Бог даў сваю ласку людзям. Цябе просім. Пэўная асоба моліцца аб здароўі для сваіх бацькоў, таксама аб міры у свеце, каб спынілася вайна, аб здароўі для сваёй сям'і, і таксама, каб людзі паважалі жывёлаў, каб пра іх добра клапаціліся. Цябе просім. Таксама пэўная асоба моліцца за сваіх бацькоў, каб яны не хварэлі, і каб гэтыя бацькі былі добрымі, і каб бабуля пражыла як мага больш гадоў. Цябе просім. Таксама хтосьці просіць аб здароўі для бабулі сваёй, каб Бог даў ёй доўгія гады жыцця, і таксама, каб Бог адарыў здароўем дзядулю. Цябе просім. Таксама молімся, хтосьці напісаў за ксяндза Яўгена, каб Бог дапамог яму у справах. А таксама молімся за Марыю, Геннадія, Олега Францевича, Марыю, Сергея, каб усіх аберагаў Пан Бог, і за ўсіх удзельнікаў нашага лагера, аб патрэбных Божых дарах. Цябе просім. Пэўная асоба моліцца аб здароўі для сваёй сям'і, просіць аб тым, каб не было вайны у Беларусі. Цябе просім. Аб здароўі для сям'і і сяброў, аб добрым надвор'і на гэты час. Пра заступніцтва Маці Божай Буцлаўскай. Цябе просім. Міласэрны Божа, выслухай нашы просьбы, з якімі мы сёння да Цябе звяртаемся ў гэтай буцлаўскай святыні, пра заступніцтва Маці Божай. Амен. Зараз, дзеці, прысядзьце. Благословлены Ты, Пане Боже, сусвету, бо дзякуючы Твоей шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працу рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благословлены Ты, Боже, навеки. Благословлены Ты, Пане Боже, свету, бо дзякуючы Твоей шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працу рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно стало для нас напоем духовным. Благословлены Ты, Боже, навеки. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Спрадвечны Божа, даючы пашану Маці Твайго Сына, пакорна просім Цябе, няхай святая ахвяра, якую мы Табе складаем, праз ласку Тваю учыніць нас саміх для Цябе вечным дарам. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі, у гору сэрцы,
Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, заўсёды і ўсюды складалі падзяку і аддавалі Табе належную хвалу, ушаноўваючы найсвяцейшую Панну Марыю. Яна безаганным сэрцам, прымаючы Тваё слова, зачала яго ў дзявочым улонні, і як маці клапацілася пра пачатак касцёла, нараджаючы яго заснавальніка. Яна, прымаючы пад крыжам запавет Божай любові, прыняла ўсіх людзей за сваіх дзяцей, народжаных праз смерць Хрыста да вечнага жыцця. Яна, калі апосталы чакалі абяцанага Табою Духа Святога, далучыла свае просьбы да малітваў вучняў Хрыстовых і з'явіла ўзор касцёла ў малітве. Узнесеная да нябеснай хвалы, яна мацярынскай любоўю атуляе пілігрымуючы касцёл і ў дабрыні сваёй ахоўвае яго на шляху да вечнай айчыны, пакуль не прыйдзе дзень хвалы Пана. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышыне. Благословленный той, хто прыходзіць у імя Пана, Гасанна на вышыне. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскрешение, Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і звёртае паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сестёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце Табе, Божа, Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойча наш, который есть у небе, імя Твоє
Твоем, приди владарство Твое, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твоего, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Дети, сейчас сядьте и на лавочке закройте глаза и попросите у Маці Божьей Буслаўскай яшчэ аб чымсьці, помолитесь хвилинку. Молимся. Милосердный Боже, даючи пошану Маці Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавлення. Просим Тебе, щодро надзялі нас усіми потребними ласками, каб мы няспынна удосканаліваліся ў хрысціянскіх цнотах праз Христа, Пана нашага. І зараз, після благословлення, мы застанемся тут яшчэ ў святыні і зробім некалькі фотаздымкаў, таму не разбягайцеся, пачакайце, пакуль вернецца святар пасля імшы. Прыміце Божие благословление. Пан з вами. Няхай вас усіх благословить Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Дзякуем Пану Богу.